Новагрудак стаў 10-м населеным пунктам у нашай краіне, які атрымаў статус горада з прыязным стаўленнем да дзяцей. Адпаведны сертыфікат прадстаўнікам мясцовага кіраўніцтва быў перададзены днямі ва ўрачыстай абстаноўцы. Пачынаючы з 2012 года у Новагрудку было рэалізавана шмат ініцыятыў, звязаных з пашырэннем межаў выхаваўчай прасторы. У прыватнасці, новыя падыходы ў сваёй дзейнасці распрацавалі і ўвасобілі ў жыццё установы адукацыі района. Па ініцыятыве моладзевага парламента пры Новагрудскім районным савеце дэпутатаў прайшло добраўпарадкаванне гарадскога парка і спартыўных пляцовак. На вуліцах горада з'явіліся кніжныя хаткі. Прадстаўнікі ЮНІСЕФ высока ацанілі праведзеную работу. Прынялі рашэнне, што Новагрудак выполняет все обязательства по 7 параметров и получает оценку 7,9 от 10 баллов. Это очень высокий балл. Присвоение городу статуса с приязным ставлением до детей жыхары Новагрудка отзначили шерохом святочных мероприемств. На адмыслово организованных пляцовках проводились майстер-классы по разных видах декоративно-прикладного мастацтва, ладились концертные программы и працавали тематичные экспозиции.